дужа зманліва, але ж далёка, можа кіламетры 2. Для 5гадовага то сапраўды цэлы свет. Прытым усё самавольна, без дазволу бацькоў. І вось мы пайшлі. Centrum Białoruskiej Kultury w Białymstoku zустріли się z gospodarzem Włodzimierem Orłowym i razem wyruszyli, że musimy spotkać się якраз z гэтай nagody. Сапраўды трэба пачаць з таго, што Васіль нарадзіўся ў азёрным краі. В Беларусі больш за 11 тысяч азёраў. Ja była pod wielkim wrażeniem, jak szmat ягоных заўвагаў, jakby бачення rzeczywistości zastаюцца актуальнымі. Szczerze сказавши, Василь Быкаў, якога нам увесь час рекламовали, так як тут господар Владимир сказал, няслушна, як военного письменника. Простой адстаў ад калёны, затым і згубіў яе. Пакуль бегаў па забітых войскамі вуліцах, настала ноч. Стомлены зайшоў у паўразбураную бомбай хаціну і заснуў. Это яго помнік. Сёння да яго таксама леглі кветкі.